Я как-то вот без идентичности этой обойдусь, и без языка своего, и без вот этой вот своей истории. Соскрабая с сябе вот эту вот всю советскость. Менавіта не малось этой монолитной основы, якую трэба даўбіць. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё, в эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X», праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю, як звычайна вядучыя ў студыі Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук. Сёння ў нас у гасцях палітычны аглядальнік, журналіст-расследавальнік, суаўтар кнігі «Беларускі Донбас» Ігор Ільяш. Добрый дзень, Ігор. Вітаю. Ігор, мне заўсёды складана размаўляць з калегамі і з палітычнымі аглядальнікамі. І думаеш, вот каб вот не спытацца што-нибудь вот пра нацыянальную ідэю такое, як на мяне паглядзяць і скажуць, я як палітычны аглядальнік не згодны з вашай фармулёўкай і пастаноўкай пытання. Тым не менш, будь то як палітычны аглядальнік, ці проста як грамадзянін гэтай краіны, ці ввогуле узнікала некая такая думка, патрэбна нам, не патрэбна нейкая нацыянальная ідэя, у чым яна можа быць. Вот так вот сейчас я як палітычны аглядальнік сяду і сфармулюю у тэзісах нацыянальную ідэю для ўсіх беларусаў. Ну, мне здаецца, што нацыянальная ідэя гэта не тая рэч, якую існаванне якой вырашаецца на ўзроўні патрэбная яна ці не патрэбная. Яна або ёсць, або яе няма. Яна выпрацоўваецца самім грамадствам, не нейкімі людзьмі, якія вось просто вырашылі, правялі нараду і вызначылі яе. Яна намацоўваецца грамадствам і просто яе фармулююць ужо нейкія людзі, якую, ну, то бок тое, што ўжо існуе ў грамадстве. Таму адказаць, ці патрэбная нам нацыянальная ідэя, ну, у нас яе відавочна зараз няма, бо фактычна толькі зараз мы перажываем этап нараджэння нацыі. І таму не можа быць ужо нацыянальнай ідэі на стадыі, калі нацыя толькі нараджаецца. Ці атрымаецца сфармуляваць гэтую ідэю беларускаму грамадству? Ну, гэта пытанне вельмі складанае. І відавочна, што гэта пытанне не вырашыцца ў найбліжэйшай будучыні. Паколькі ты сказаў, што толькі зараз нацыя, нават вот было такое, як бы так, фармулёўка і нашым і вашым, якую я называю, якую сказать, дафармуецца, некаторыя казалі, а тут ввогуле прагучала, што толькі зараз яна фармуецца. Атрымліваецца, што калі б мы зараз, не зараз дакладней, а год таму запрасілі цябе паразважаць на гэтую тэму, то вот табе б не было нам пра што і сказаць ввогуле. Не, я меў на ўвазе, безумоўна, што калі казаў, што фармуецца нацыя, то нацыя палітычная, але гэта неабходны складнік, у прынцыпе, для існавання нацыі. Нацыя не можа быць цалкам сфармаванай, пакуль не існуе вось гэтага палітычнага складніка. Гэта абавязковы момант. Год таму было значна складаней разважаць на гэтую тэму, безумоўна. Тады іншае, я падвяду вот да тэмы, якую я ведаю, што Макс вельмі хоча закрануць. Паколькі ты тут у гэтай студыі галоўны спецыяліст па новаўтварэннях дзяржаўных на ўсходзе ўкраіны, то скажы мне, а можна казаць, што вот зараз там, вот у гэтых ЛДНРах адбываецца працэс фармавання нейкіх вось іх мясцовых донбасскіх нацый, палітычных, непалітычных? Не ведаю, калі ЛДНР праіснуе некалькі стагоддзяў, то, імаверна, гэта можа стаць падставай для фармавання нацыі. Але пакуль яна існуе, гэтае новаўтварэнне існуюць 6 гадоў, і відавочна ж проста бессэнсоўна пра гэта разважаць, бо там не было нават этнаса асобнага на гэтай тэрыторыі. Таму гэта пытанне насамрэч часу. Все нацыі, яны фактычна штучна створаныя, але гэта гаворка пра стагоддзі і стагоддзі. Ну, по поводу того, что нации это такая штучно сделанная, ну, специально сделанная штука, вот, наверное, не соглашусь. Я большой
любитель Гонконга. Вот и сейчас смотрю довольно много интервью с людьми из Гонконга. Сейчас Китай пытается поглотить Гонконг, кстати, сделать его своей неотъемлемой частью, уравнять китайское законодательство и гонконгское законодательство, которое было до этого британским. И там много интервью с людьми, которые говорят: я 15 лет назад из Китая приехал в Гонконг, я был китайцем. За 15 лет я стал гонконгером. Вот. То есть, нации, они могут... То есть, вот так. Мне кажется, что нации могут появляться за какой-то обозримый, там, за 15-20 лет. Вот. И вот... Сейчас про другое. Вот в твоей книге, в вашей книге с Екатериной, мне очень, когда я ее читал, у меня было ощущение, что когда вы там описывается вот Захарченко, там, эпизодически, то он очень похож на Лукашенко. Что у Захарченко и у Лукашенко у них примерно одинаковые ценности. Они считают, что вот самое лучшее, что может быть на свете, это Советский Союз, там, да, вот в 1975 году, как при Брежневе были. И Лукашенко вот так держит Беларусь вот в ситуации 1975 года, условно говоря. И Захарченко, да, ему приходилось воевать, но вообще, если дать ему волю, да, и дать ему возможность вот как бы реализовывать тот проект, который у него был в голове, то, скорее всего, вот как Захар Прилепин о нем пишет, там, как бы вообще все люди, которые о нем писали, он бы построил какую-то Беларусь свою. Да, и, в общем, вот и про Донецк обычно пишут там так же чистенько примерно, как в Минске. Это самое. Автобусы ходят по расписанию. Вот. Продукты, вот как вы описали, в Донецке. Белорусские. Абсолютно все белорусские. Вот как вот Еврорадио об этом целый репортаж делало. Вот. То есть, как бы Донецк... То есть, можно сказать, ты просто сейчас сказал, что нация только формуется. А вот если посмотреть на то, как работает Лукашенко, и то, как работал Захарченко, можно сказать, что нация в Беларуси сформировалась. И это такая советская нация. Такая брежневская нация. Да, и она, в общем, как бы вот она есть. И Лукашенко до недавнего времени был ее глашатаем. Да, и то, что сейчас происходит, как бы трудно понять, что это такое, но вообще-то как бы Беларусь как нация существует, это такой глубоко советский проект. Да, вот как бы он, в нем много всего советского, и советское здесь живет. Я удакладню, мы зараз про политичную все-таки нацию говорим. Прям, как бы, нет. Куча белорусов, которые говорят, что, типа, я белорус, я вот советский человек. Вот имеется в виду, что вот я как-то вот без идентичности этой обойдусь. И без языка своего, и без вот этой вот своей истории, и без всего этого. Мне этого ничего не надо. Вот главное, чтобы как у советского человека производство было, чтобы оно працевало. Вот, давай, пытаюсь все это оформить в вопрос. А не кажется ли тебе, что, как бы, ссылаясь на твою книгу, что, в общем, скорее всего, Беларусь состоялась как нация, только она состоялась не как нация там, латышей, там, литовцев, а как советская нация? Не, я так не думаю, бо калі б яна ўжо состоялась как нация, то мы не бачили всех этих сотню тысяч людей на улице, мы не бачили то, что мы бачим. Мы их увидели только в этом году. Так, менавіта. Але тым не менш, мы, в прынцыпе, бы их не бачылі, бо тое, што адбываецца зараз, гэта якраз паказвае, што савецкі праект, савецкія каштоўнасці, они, безумоўна, конечно, глыбока ўеліся у беларускае грамадства, беларусаў, але гэта ўсё ж не тое, што сфармавала беларускую нацыю, не то, што хутчэй сказаць, не тое, што ее фармавала. Гэта было ўсё ж нанасное, і зараз гэта вельмі складаны працэс неяк знішчыць вось гэты савецкі праект у Беларусі, але мы бачым, што імкненне грамадства яно зараз існуе. Я думаю, што наўрад ці хтосьці тут будзе спрачацца з тым, што вось прыхільнікі якраз у гэтага савецкага праекту Лукашэнкі зараз у Беларусі ў меншасці знаходзяцца. І гэта якраз паказчык таго, што не існуе гэтага яшчэ сфармаванай палітычнай нацыі і ў прынцыпе да канца сфармаванай нацыі беларускай, менавіта таму, што вось гэты каштоўнасны выбар, ён яшчэ не до конца зроблены. Яшчэ існуюць гэтыя прыхільнікі савецкага праекта, але яны ўжо ў меншасці. І гэта якраз тое, што адрознівае нас ад той же России, безумоўна. По поводу того, что они вот в меньшинстве, а вот тут к нам приходили люди, которые представляют вот этот новый проект, и они, в общем, не выглядят как там люди, которые хотели бы, чтобы Беларусь стала как Литва, там, или как Латвия, или как Эстония. У них тоже как бы довольно специфическое отношение к своему языку. У них довольно специфическое отношение к своей истории.
как у нас там Прокопейник говорил, там типа, да к черту это все, зарабатываем деньги, а все остальное не важно. И можно предположить, что вот как бы вот, белорусы, которые сейчас выходят, их не устраивает советский проект образца 1975 года. Они хотят новый советский проект образца 2021 года. Ну, более современный советский проект. Но это все равно советский проект. Только с большим количеством, только по-другому перестроить там, систему там, правосудия, по-другому перестроить медиа, допустить больше свободы, да, ну, допустить некоторый плюрализм, возможно. Но, в общем, это все равно советский проект. И к нам приходили, опять же, люди, которые говорили, даже вот Виктор Бабарико и так далее, его люди воспринимали как улучшенного Лукашенко. Вот Бабарико придет, порядок наведет. До этого они Лукашенко воспринимали, что Лукашенко придет, порядок наведет. Но это все равно такой типа советский проект, заточенный там на одного лидера. Просто вот как бы это советский проект, который решил обновиться с 1975 года на 2020. Я безумоўна тыя людзі якія супраць зараз рэжыму Лукашенко, гэта зусім не значыць, што гэта людзі якія просто ну так олицетворение западных ценностей или там просто такі прамы наўпроставы аналог літоўскага проекта нацыянального або польскага. Ну відавочна не. Там все вельмі складана і калі ўсё ж абрынецца рэжым Лукашэнкі, то мы відавочна будем праходзіць такі кропку біфуркацыі, калі мы будем вырашаць куды ісці далей і больш за тое паміж вось гэтымі людзьмі, якія зараз аб'ядналіся ў сваёй ненавісці да рэжыму Лукашэнкі, будзе вельмі шмат спрэчак, яны разаб'юцца на, можа, десяткі нейкіх плыняў, якія будуць паміж сабой канкураваць і перацягваць вось якраз спрабаваць прасоўваць сваё бачанне гэтага нацыянального проекта. Гэта якраз і по развіццё маёй думкі, што не нацыя ў прынцыпе, не тым больш палітычная нацыя, яшчэ ў Беларусі не сфармавалася. Гэта ўсё працэс, які зараз ідзе і які яшчэ на працяглы этап у будучыні будзе расцягнута. То есть для тебя вот то, что сейчас происходит, для вас то, что сейчас происходит на улицах Минска, это вот все равно это не законченный проект, который там перестраивается, а это строящийся проект. Да. Окей. Атрымліваецца, што вот мы зараз вот па твоих словах беларускае грамадства так нібыта саскрабае з сябе вот эту вот всю савецкасць, савецкую Беларусію, там вот это савецкага часу, лукашэнкаўскую Беларусь вот саскрабае, але под гэтым вот саскраблі, а там што пад нізам? Ну, вот можна зразумець сёння, што там вот там бел-чырвона-белы сцяг і беларуская мова і Міндоўг світаў там ці што там? Гэта добрае пытанне. Я думаю, што там набор даволі супярэчлівых каштоўнасцей будзе, калі мы цалкам іх гэта саскрабем. Там будзе набор даволі супрацьлеглых каштоўнасцей, даволі дзіўных, можа быць, для прыхільнікаў такіх класічных або заходніх проектаў нацыянальных або усходніх. Але якраз працягваючы маю думку, што паколькі гэты працэс яшчэ ідзе, які а ў пэўным сэнсе, ў палітычным сэнсе ён толькі распачаўся, то і нельга сказаць, што там будзе. Гэта ўсё будзе вырашацца ў будучыні. Вот в вашей книге там есть такая цифра о том, что у белорусов, которые воюют, как-то участвуют в проекте ДНР, в 3 раза больше, чем белорусов, которые воюют там опять же оказывают какую-то помощь на стороне Украины. Да, да. Вот по-твоему, это не важный показатель того, что на самом деле советская идентичность, она здесь глубже, чем какая-то вот национальная, обычная национал-демократическая европейская? Ну, то есть люди поехали не просто вот выйти на улицу и пройтись со знаменем. Это опасно здесь. Но они поехали воевать, рисковать жизнью. Вот не просто так воевать, они поехали воевать за русский мир. Ну, так, не, гэта безумоўна відавочнае сведчанне таго, што сапраўды вельмі моцна вось гэты савецкі праект укараніўся у Беларусь.
безумоўна. І таксама гэта, конечно, і сведчанне таго, што мы, ў прынцыпе, знаходзімся ў інфармацыйным полі рускага свету, у крымлёўскім інфармацыйным полі. То бок, для мяне, калі я, в прынцыпе, мы знайшлі, атрымалі гэтыя лічбы, нічога дзіўнага не было. Мы, в прынцыпе, так і думалі, што будзе прыкладна такі расклад. Але, зноў жа, калі казаць, што 1 до 3 гэта сведчанне таго, што вось у нас сфармаваны савецкі праект нацыянальны, нельга так сказаць, бо там мы таксама прыводзім такую цудоўную лічбу сацыолагаў. Адно з апошніх даследаванняў на ЮНІСЕФе было, напрыклад, пра тое, што як ставяцца беларусы да таго, што некаторыя людзі едуць ваяваць на Донбас з аднаго боку ці з іншага. Так вось, людзі, якія падтрымліваюць гэтыя імкненні паўдзельнічаць у канфлікце, іх было толькі 10%. І гэта тычыцца і аднаго, і іншага боку. І гэта якраз сведчанне таго, што, в прынцыпе, у нас вельмі наш савецкі праект, нават пры тым, наколькі ён укараніўся і наколькі ён моцныя пазіцыі, перш за ўсё праз тое, што яго прасоўваюць кіраўніцтва краіны, займае, але ён прынцыпова адрозніваецца ад таго, што мы маем, напрыклад, у Расіі. Бо, як мы падкрэслілі ў кнігі, не гледзячы на тое, што цалкам мы знаходзіліся ў гэтым інфармацыйнай прасторы расійскай, не гледзячы на тое, што, зноў жа, па тых жа даследаваннях ЮНІСЕФе большасць беларусаў, яны глядзелі, ўспрымалі, ацэньвалі сітуацыю на ўсходзе Украіны, у Крыме, Майдан, так, як ацэньваюць у Крамлі, але пры тым, напрыклад, толькі 10% гатовыя сапраўды былі падтрымаць непасрэдны ўдзел. То бок ніякай мілітарысцкай гістэрыі, якая існавала ў расійскім грамадстве, якая працяг гэтага таксама савецкіх каштоўнасцей, на які, в прынцыпе, накіравана была ўся расійская прапаганда, яна не мела ніякага развіцця ў беларускім грамадстве ў дадзеным выпадку. То бок все катэгарычна, большасць была супраць нават ускоснага ўдзелу беларусаў і Беларусі, нават пра тое, што там будуць праходзіць расійскія войскі праз Беларусь, былі катэгарычна супраць. Гэта паказчык таго, што насамрэч мы маем сваю асаблівасць, нават тыя, хто з'яўляюцца прыхільнікамі рускага свету, нават тыя, хто, в прынцыпе, з'яўляюцца прадстаўнікамі гэтага савецкага праекту, нават яны адрозніваюцца ад таго, што мы бачым, напрыклад, у краіне суседкі ў России. Вот в твоей книге, опять же, вот с вашей, с Екатериной книги там очень смешно, это обычный такой сюжет, обычно так смеются с Лукашенко в Москве. Приезжает какой-то белорус, она в Донецк. И он приезжает, это практически он приехал, как всякий сознательный советский человек, он приехал исполнить свой интернациональный долг в борьбе с фашизмом. И он считает, что Россия – это тоже там как бы сплошной, и люди приехали исполнять свой интернациональный долг. Но с той стороны стоит обычная имперская армия, да, и причем она такая еще декорированная, там казаки стоят, православные какие-то. С точки зрения советского человека это тоже враги. И это очень смешная ситуация, потому что она регулярно в Москве повторяется, когда показывают, вот включают, дают картинку, как Путин переговаривает с Александром Григорьевичем. Александр Григорьевич, как советский человек, он приехал в Москву, центр, как бы, советскую столицу, да, будущую столицу там, мирового коммунизма. Да, а перед ним сидят, в общем, аристократия, люди, которые осознают себя в качестве дворян, землевладельцев, священников, для которых, в общем, весь этот левый проект, он не просто чужд, он отвратителен. Да, и это как, по-моему, вот это вот такое расхождение белорусов, которые приезжают на Донецк и там встречаются с православными мракобесами, антисемитами, казаками, это как раз говорит о глубокой, о том, что как бы казаки уже отбросили весь этот советский проект, он им реально был чужд. У них свое есть. Оно страшное, но оно свое. А здесь как бы не отбросили, оно как бы вот прям вот, часть тебя. Они реально... Вот, там, у вас в книжке очень много этих каких-то смешных людей, которые ищут, а где тут интернациональный долг исполнить? Я ж как бы... Вот, и нават расшароўваюцца, што не бачыць гэта. Да, там очень интересно был, у них в книжке есть персонаж, это казак, белорус, он как бы такой, как с галстуком пионер такой, приехал и вступил в казачью сотню. Там эти все там травят анекдоты, как там евреи мучают русского человека, и хорошо бы их всех поубивать. А этот с галстуком ходит такой: товарищи,
мы же не можем быть антисемитами, мы же здесь просто сражаемся с фашизмом. Вот. И, по-моему, вот ваша книга, такой, вот еще раз повторюсь, это тезис, но как бы она как раз свидетельствует о глубоко укоренившейся советском видении мира вот, внутри Беларуси. Не, ну, а что значит советское бачение свету? Вот это люди, которые шукали Советский Союз на Донбассе, да яны ж сами не бачили Советский Союз. Но это люди, которые, ну, у лепшым выпадку яны там по дзяцінству сустрэлі ў Советском Союзе, а ў горшым выпадку яны просто чыталі толькі ў кнігах пра яго. Вот. Ну, не, я кажу про тое, што яны калі ехалі на Донбасс, яны не хацелі не вярнуцца ў сваю, ну, в той Советский Союз, дзе яны жылі, дзе што яны бачылі рэальна, а тое, што яны выдумалі, у тым ліку пад уплывам прапаганды, то бок гэта Советский Союз, якой і не існавала і ніколі насамрэч. Ну, все равно, как бы, если люди... Просто еще как бы прям готовился. Есть такой польский город Люблин, там есть университет имени Марии Скодловской-Кюри, и там есть такой один из крупнейших специалистов по Беларуси, ну, польских, Ришард Радзик, ну, если зачитали. И у него как бы, вот в книге, которую в 2000 году издал, называется по-белорусски «Вытоки идентичности белорусов». Вот. И там написано, что, в общем, Беларусь – это единственный в Европе случай, когда нация сложилась, он считает, что сложилась, но на основании не этнических ценностей, не на основании языка, прошлого, там, культуры своей и так далее, а на основании классовой. То есть для него Беларусь – это абсолютно на 100% классовое общество. Ну, как бы так. Да, классовая идентичность сложена на основании класса. То есть белорусы такие рабочие и крестьяне советские. И ничего другого здесь нет. Вот с этой точки. И мне кажется, и ваша книга это подтверждает. А ты это отрицаешь. Вот что тебе дает возможность это отрицать? Вот на что ты надеешься? Ну, безумоўна, па любым грамадстве, нават калі яно пачало фармавацца выключна на падставе там класавым, як ты сказаў, то бок сялянства і атрымліваецца рабочае, ну, пераважна сялянства, якраз ён пісаў пра гэта. Але у любым грамадстве пры гэтым выпрацоўваюцца, з'яўляюцца эліты, якія далёка не заўсёды і вельмі часта так не адбываецца, што яны грунтуюцца і далей развіваюцца менавіта на падставе таго класа, якога яны выйшлі. Яны фармуюць новую ідэнтычнасць. І я думаю, што ў Беларусі, в прынцыпе, тое, што мы назіралі цягам 20-го стагоддзя, это, ў прынцыпе, такая спроба якраз людзей з гэтага класавай нацыі, ну, калі ўсё ж мы будзем браць за аснову гэтую думку, то гэтыя прадстаўнікі гэтага класа, яны спрабавалі сфармаваць новую ідэнтычнасць і пакуль проста не змаглі знайсці гэтую формулу, якая в прынцыпе задавальняла ўсіх і в прынцыпе была бы прывабнай для большасці. По-моему, из правящего класса только Латушка какой-то, но он какой-то странный, он как бы вот прям в самом деле пытается как-то вот из белорусов сделать. Не, я не кажу про кіроўны клас, я кажу про менавіта, ну, эліту інтэлектуальную, інтэлігенцыю і так далей. То бок яны, безумоўна, яны ж выхадцы, як і ў прынцыпе там людзі, якія абвяшчалі БНР, гэта ж таксама прадстаўнікі былі тых жа класаў, там сялянства. Ну это было, я согласен, но это было 100 лет назад. Вот сейчас вот белорусы лучше ездят в ДНР, чем в Украину. Белорусы поддерживали Александра Григорьевича, который вот в 2020 году, 2020 год скоро кончится, а он использует слово «пятилетка» вот в своей речи в отношении экономики. Да, он регулирует цены. Да, газета «Советская Беларусь сегодня», она, в общем, выглядит как в 70-х годах, там разницы особой нет. Да, то есть, в общем, кругом все советское, вот, и вот, а ты говоришь, что это все наносное, что это есть, вот как вот, я повторяю вопрос Змитцера, если все это скрести, там что-то будет. Что тебе дает возможность предположить, что там что-то будет? Мне дает постав. Я повторяю, на что ты надеешься? Что ты там... На что я разлічваю? Ну, я, відавочна, зараз можна сказаць, што гэты праект савецкі, перш за ўсё, атрымаецца з гэтымі пяцігодкамі, ну, такі вось проста махровы савецкі праект, які увасабляецца Лукашенко, ён атрымаецца выключна на штыках.
И Советский проект, он только и держится, что на что. ну, Это нормально для советского проекта. ну не зусім. Все ж больш складаныя працэсы былі ў Савецкім Саюзе на працягу яго развіцця. І тое ж самае мы бачым і ў Беларусі зараз, то бок, безумоўна, скажем так, 25 гадоў таму Беларусь была больш савецкім праектам, чым зараз. Я думаю, складана з гэтым спрачацца. Зараз ён трымаецца выключна на штыках, гэты савецкі праект. А за ім будзе вельмі шмат, як я казаў, розных думак, розных поглядаў і праектаў, якія будуць канкураваць паміж сабой і выпрацоўваць нейкія адзіныя падыходы для развіцця далейшай беларускай нацыі і беларускага грамадства. Пытанне все-таки, я вернуся до вот этого, мне падабаецца палітычны аглядальнік, можа дзесьці нават аналітык палітычны. Ты сказаў на пачатку размовы, што вось зараз ідзе в працэс фармавання нацыі, потым, правда, так удакладніўся палітычнай нацыі, но тым не менш, вот менавіта на вуліцы гэтае грамадства будзе ці цяпер ужо там спрабуе фармуляваць эту нацыянальную ідэю. Вот ты прааналізаваць і назіраеш за гэтымі працэсамі. Ты бачыш, што там вот у гэтым накірунку фармулюецца ці спрабуе неяк вот так скласціся ў пазл з пункту гледжання нацыянальнай ідэі? Не, я думаю, што з пункту гледжання нацыянальнай ідэі зараз большасць людзей, канешне, якія выходят на вуліцу, якія выступаюць адкрыта супраць рэжыму Лукашэнка, гэта ўсё ж людзі, якія як бы сказаць, яны бачаць вось нацыянальнае развіццё краіны як хутчэй нейкі кампраміс паміж захадам і ўсходам, трэба прызнаць. То бок прыхільнікаў няма большасці ў прыхільнікаў з такога заходняга класічнага нацыянальнага праекта. Гэта безумоўна. Але працэсы гэта развіваюцца вельмі нераўнамерна. Бо, напрыклад, калі мы кажам пра нейкія такія базавыя рэчы, напрыклад, сцяг ці мова, відавочна, напрыклад, нават калі разглядаць за апошнія паўгады, як змянялася стаўленне да бел-чырвона-белага сцяга. Давайте нагадаем, як праходзілі мітынгі Ціханаўскай напярэдадні выбараў. Там было вельмі мала бел-чырвона-белых сцягоў, там нават прыносілі і чырвона-зялёныя. Потым гэта вельмі стала змяняцца. Ці бачылі вы шмат чырвона-зялёных сцягоў на гэтых 200-тысячных акцыях у Менску, потым у жніўні верасні? Я не прыгадаю, можа там хтосьці выходзіў адзін. А гэта была мора бел-чырвона-белых сцягоў. Гэта вось, я думаю, што ў плане, прынамсі, сцяга, гэта нейкае адзінства ўжо існуе. Гэта не значыць, што гэтае адзінства будзе ў плане мовы ці геапалітычнага выбара. Але гэта выпрацоўваецца, і як мы бачым, яно просто на наших вачах яно выпрацоўваецца. То есть ты просто... Они наконец-то через 26 лет приняли, через 30 лет после независимости все-таки поняли, что у них флаг черно-белый, бел-червоно-белый. И вот это хороший признак того, что все-таки они не советские. Нет, я разглядаю зараз... Не просто аргументация? Неправильно. Я не кажу гэта як аргументацыя таго, што я прывожу гэты прыклад не як прыклад таго, што мы не савецкі праект, а гэта прыклад таго, што якраз ідуць працэсы, паколькі нацыя не до конца сфармавалася, а палітычная нацыя толькі пачала фармавацца, то гэтыя праекты, то гэтыя працэсы яны ідуць. Там нічога няма вось такога маналітнага устойлівага, пра што кажаш ты. І вось яно хутка змяняецца, пра што і кажу. Паколькі няма вось гэтай маналітнай асновы под Беларусью, то яно вельмі хутка змяняецца. Тое, што было немагчыма уявіць там паўгады таму, зараз гэта з'яўляецца. Што будзе яшчэ праз паўгады, вельмі цяжка сказаць, бо менавіта няма вось гэтай маналітнай асновы, якую трэба даўбіць. Не, гэта пытанне таго, што вось несфармаваная сітуацыя, несфармаваны праект у нас, і ён развіваецца пад уплывам нейкіх вонкавых абставінаў або нейкага проста нейкіх унутраных харызматычных лідараў, якія могуць заявіць і, напрыклад,
пераважную большасць пацягнуць за сабой у нейкім напрамку, то бок гэта складаны проект. Я якраз гэта праважу прыклад з чырвона-белым сцягам як прыклад таго, што няма вось нейкай ідэнтычнасці савецкай як і іншай якой-небудзь, бо няма в прынцыпе ніякага маналіта пад нацыяй зараз. И ты, то есть, получается, ты ждешь такого быстрого развития. Не абавязкова хуткава, але гэты працэс мы зараз развіцця уступілі ў гэты працэс развіцця. Колькі ён зацягне, наколькі ён хутка будзе праходзіць і наколькі складана, ну я не ведаю, безумоўна. Я лічу, што наўрад ці гэта будзе хуткі працэс. Я думаю, што гэта працэс яшчэ як мінімум некалькіх дзесяцігоддзяў, і мы будзем перажываць вельмі складаны час, калі вось якраз будуць гэтыя прыхільнікі розных праектаў паміж сабой спрачацца і імаверна канфліктаваць. Гэта цалкам натуральна, калі будзе свабоднае грамадства, то паміж сабой будуць якраз канфліктаваць вельмі жорстка, я думаю, прыхільнікі розных праектаў. Вот ты кажаш пра адсутнасць маналіта пад. Вот знайшлі зараз бел-чырвона-белы сцяг як кавалак гэтага будучага маналіту. Можна ж казаць, што такія кавалкі маналітныя, як беларуская гісторыя, беларускія там культура, традыцыі, там тая ж самая мова. Вот тое, з чаго можна было б узяць і сфармаваць гэты маналіт. Але вот яго не знаходзяць. Трэба яго шукаць. Ці будзе, раз мы ідзем наперад, будуем там, ці думаем пра нейкую Беларусь будучыні, то сфармуецца з нечага іншага гэты маналіт, а вот тое, што было, хай застанецца ў мінуўшчыне. Не, тут пытанне зноў жа, як і з тым, ці патрэбны нацыянальны ідэя. Гэта не вырашаецца на ўзроўні мы хацім ці не хацім гэтага. Як атрымаецца, так насамрэч і будзе. Я прыхільнік таго, каб чэрпаць гэта якраз з культуры, гісторыі беларускіх і так далей. Але ці так атрымаецца, я не ўпэўнены, безумоўна. Так склалася, напрыклад, з бел-чырвона-белым сцягам. І людзі абсалютна там, якія насамрэч ніяк не праяўляюць сябе як прыхільнікі там нацыянальных каштоўнасцей, ці нават у прынцыпе вельмі хутчэй прыхільнікі так саюза з Расіяй, то яны могуць быць цалкам за бел-чырвона-белы сцяг, бо зараз склалася такая сітуацыя, бо фактычна стаў адыёзны цяперашні дзяржаўны сцяг праз рэпрэсіі, а бел-чырвона-белы стаў сімвалам пратэсту. І зараз склаўся такі кансэнсус у грамадстве, дакладней у людзей, якія выступаюць супраць Лукашэнкі, што вось бел-чырвона-белы сцяг гэта наша ўсё, гэта тое, што нас аб'ядноўвае. Гэта як я сказаў, што гэта склалася так пад уплывам абставінаў, і ці атрымаецца тое ж самае зрабіць з мовай, напрыклад, гэта будзе відавочна значна больш складана. І у мяне няма ўпэўненасці, што гэта атрымаецца, і больш за тое дакладна не атрымаецца так хутка зрабіць. Раней нам вельмі часта даводзілі, што нацыянальную ідэю будь-якую, в прынцыпе, мусяць сфармуляваць, прыдумаць і давесці ўсяму народу нейкія эліты. Будь то палітычная эліта, некая культурная эліта. Вот эліта, яна вот... і задача такая, фармуляваць нешта такое. Але у дадзеным выпадку, калі мы кажам пра тое, што у нас склалася сітуацыя, што вуліца і грамадства на вуліцы будзе фармуляваць нацыянальную ідэю, а калі яна не будзе супадаць з тым, што для сябе фармулюе і бачыць там тая ж самая палітычная ці культурная эліта. Што рабіць? Я думаю, што гэта, безумоўна, будзе падставай для новых грамадска-палітычных крызісаў, калі эліты і не змогуць, так бы сказаць, знайсці кансэнсус з цэлым грамадствам, калі само грамадства не зможа знайсці кансэнсус у пытанні нацыянальнай ідэнтычнасці і развіцця. Але, зноў жа, гэта не вырашаецца, як вы кажаце, не эліты мусяць сфармуляваць і данесці. Не, гэта так не працуе. Яны, канешне, могуць сфармуляваць і данесці, але калі няма нейкіх укаранення гэтых ідэй у самом грамадстве, то яно будзе проста не ўспрынята. Мне очень нравится этот разговор, потому что, в общем, Беларусь – это такой необъяснимый и неописуемый объект. Непонятно, что это такое. Я цалкам згодны. То есть оно было когда-то советское, но потом
меняется и перестает быть советским. Сначала было за Лукашенко, теперь против Лукашенко. И непонятно, что будет через 10 лет. Да, абсолютно так. Вроде как люди, когда наблюдают со стороны, им кажется, что это Советский Союз. Проходит 2-3 года, оно не ведет себя как Советский Союз. Да? Оно находит себе другой флаг. И, в общем, это как бы неуловимый объект. Может, это и есть национальная идея, в общем. Неуловимый. Ну, хто ведае, может быть. Бачиш, але вот уперся, як то і Лукашенко, у якого вся гісторыя пачынаецца з вялікай адчыннай вайны, так і у этого. Вот советский проект и постсоветский проект. А там Великое княжество Литовское, что было. Так там... я ж не против. Оно ж не востребовано. Как бы про него никто не говорит. Мы говорим. Людям проще самим нарисовать на себе новый герб, чем взять какие-то гербы, которые были раньше. Они придумывают себе новые гербы, хотя у них есть гербы, но они как бы без гербов как-нибудь обойдемся. Без исторических. Короче, неуловимый объект. Калі нацыянальная ідэя будучай Беларусі і фармулюецца там ці шукаецца дзесьці там у грамадстве і на вуліцах і гэтак далей, то можа быць існуе нацыянальная ідэя Ігора Ільяша, у адпаведнасці з якой жыве ён, жыве яго сям'я, будуць жыць яго дзеці, якую ён бы хацеў сказаць: а вот глядзіце, наце вам падарак ад мяне, беларусы. Не, у меня няма такой нацыянальнай ідэі. Сапраўдны беларус. Не, бо, як я сказаў, я ўспрымаю нацыянальную ідэю троху інакш. Не як тое, што фармулюецца нейкімі элітамі ці асобнымі людзьмі, якія прыйшлі да гэтай думкі, якая мусіць перагарнуць грамадства, і ўсё, яны зараз будуць яе прасоўваць. Не, насамрэч так не бывае, і ўсе прынцыпы там ідэі, якія ёсць у мяне, яны могуць датычыцца толькі мяне і маёй сям'і. Гэта нейкія такія абсалютна... Мы вас об них и спросили. Не зусім, бо нацыянальныя ідэі... Какой бы вы хотели, чтобы была Беларусь? И ответ, что с будет, не считается. Не, я зразумеў. Можно засекать время, как долго он ищет этот вопрос. Неуловный отказ. Это и есть Беларусь. Какой вы хотите, чтобы была Беларусь? Не, насамрэч, все даволі проста. Гэта грамадства, дзяржава, дзе найвышэйшай каштоўнасці з'яўляецца чалавек, правы чалавека, свабода, павага да кожнага, безумоўна, павага да нацыянальных каштоўнасцей. Гэта зусім не значыць, што ў дадзеным выпадку гэта абавязкова будзе, як я сказаў, нацыянальны праект кшталту там Літвы ці Польшы, але гэта, то бок, паколькі яшчэ ідэнтычнасць не сфармавалася, то гэта якраз я ў прынцыпе не лічу ў дадзеным выпадку ключавым пытаннем. Ключавое пытанне зараз для нас гэта пытанне грамадскага палітычнага ладу. Гэта правы чалавека і свабода. Калі гэта будзе, то мы зможам, па-першае, у нармальных стасунках грамадства фармуляваць, шукаць гэту нацыянальную ідэю. А самае галоўнае, калі мы нават і не знойдзем яе, але у нас будзе гэты базіс з павагай да правоў чалавека і існавання свабоды, свабоднага грамадства, то можа нічога страшного, бо кажуць, што ў прынцыпе постіндустрыяльнае грамадства не патрэбна, не столь важныя ў прынцыпе нацыянальныя нейкія каштоўнасці у цяперашнім свеце. Можа, праз 100 гадоў гэта пытанне будзе наогул не актуальна, казаць пра нейкую нацыянальную ідэю. Гэтая праграма будзе выглядаць як нейкі рэлікт гістарычны, які будуць дзівіцца і казаць, пра што ён, у прынцыпе, разважае тады. 100 гадоў мы яшчэ можам працаваць спакойна. 100 гадоў... Нет, имеется в виду, что я сейчас услышал. Грядет мировое государство рабочих и крестьян, коммунизм. И в этом при коммунизме не будет никаких границ между. Это как бы это Роза Люксембург. Не, я не сказал, что поэтому так будет. Это Роза Люксембург, она и говорила, что, в общем, нужно отказываться от всех этих национальных границ. То есть, как бы это... Но про 100 гадоў не цяпер. Не, я сказал зусім іншае.
Я не кажу, что так будзе, что не будзе нацыю. Я про глубину марксизма здесь. Не, я думаю, что глыбіны марксизма тут у моих словах зусім няма, бо я кажу про тое, что галоўнае нейкія каштоўнасці. Безумоўно, это питание... А почему свобода не может быть национальной идеей? Что? Почему свобода не может быть национальной идеей? Может быть. Так я и кажу, что калі вы пытаетесь меня про мой погляд на ситуацию, то любая нацыянальная ідэнтычнасць, любая нацыянальная ідэя мусіць будавацца ад першай галоўны пункт, гэта свабода і павага да правоў чалавека. Все астатняе. Мы про это и спрашивали. Так я про гэта, так я хочу сказаць, што все астатняе, які там будзе складнік мовы, які будзе складнік вось гэтай ВКЛ і гэтак далей, ну гэта будзе вырашацца. Но для мяне гэтае пытанне ўжо будзе другасным. Першае гэта свабода і правы чалавека, а все астатняе гэта вырашыць само грамадства, і гэта будзе не столь важна ў дадзеным выпадку. Калі мы ўсё ж все пагадзімся з тым, што свабода і правы чалавека гэта галоўнае. Все астатняе мы будзем вырашаць неяк гэта. Я просто прыклад пра 100 гадоў прывёў да таго, што яно можа не иметь значения таго в прынцыпе ў будучыні. И последний вопрос. А если громадство вдруг решит стать частью Латвии? Латвии, Там все нормально с гражданскими правами, со свободами, выборы хорошо проходят. Прозрачное законодательство, есть хорошее антикоррупционное законодательство, работает суд, нет, как здесь вот людей. Ну, то як я буду поводить себе? Да. Ну... Ну, я спробую зараз просто уявить, як мы становимся латышами. Ну, да, и латыши не требуют учить латышский язык. Вот как бы говорить как, на каком языке, как хотите. Ну, только вот столица больше будет не в Минске, а в Риге. Ну, наўрад ці, бо я сказаў, што пытанне павагі да нацыянальных, да мовы, да гісторыі і гэтак далей. Гэта но громадство вырашило, что, в общем, оно соблюдает права и свободы. Вот, ну, то есть это все обеспечено. Ну, плюс еще вот в Латвию войдем. А вот с этим вот белорусским, ну и вот клишем. Ну, умоўна кажучы, и потом все равно через 100 лет все сотрется. Так давайте уж как бы начнем с Латвии, а там как... Калі казаць абсалютна тэарэтычна, то пры існаванні свабоднага грамадства і свабодных выбараў, калі 99%, ну, нават не 99, вырашае, што мы становімся Латвіяй, што я натуральна, як мы і разважаем абсалютна тэарэтычна, то сыходзячы з базавых каштоўнасцяў свабоды і правоў чалавека, то я не бачу, якім чынам можна перашкодзіць гэтым людям стаць латышамі. А вы как к этому относитесь? Я пастаўлюся да гэтага кепска, але ну, каб гэтаму перашкодзіць, трэба, значыць, адмовіцца ад прынцыпаў свабоды і правоў чалавека, правильно? Паколькі я лічу, што яны галоўныя ў дадзеным выпадку, то я не бачу тады шляхоў, а я не бачу ты шляхоў гэта неяк змяніць прынцыповым. Надеюсь, посольство Латвии нас услышит. Да. Ну, для пачатку за свабоду і правы чалавека, а потым за незалежнасць, суверэнітэт, мову, культуру, гісторыю, традыцыі і ўсё астатняе. Дзякуй вялікі. Падаруначак ад праграмы Ідэя X, Еврорада і крамы Сымбаль Бай. Ігор Ільяш, Максим Гарунов, Дмітрий Лукашук. Слухайте і глядзіце нас.